Путін паслухаў беларускую мову ў Менску, а Лукашенко яго карміў дранікамі. Пра сапраўдныя мэты візіту гаспадара Крамля ў Беларусь мы пагаворым у праграме пра свет, а таксама пра дыверсантаў з беларускімі пашпартамі, якія падпальваюць Еўропу. З вами Сергей Пеляса, вітаю вас на Белсаце і пачынаем. А са мной у студыі Сергей Бульба, кіраўнік ініцыятывы «Беларусь 2.0. Робім разам». Сергей, вітаю. Прывітанне. Пачнем пра дыверсантаў з беларускімі пашпартамі. У Польшчы прайшоў шэраг затрыманняў беларускіх грамадзянаў альбо грамадзянаў з беларускімі пашпартамі. Зараз мы гэта высветлім. І гэта ўжо пэўная тэндэнцыя. Апошнімі днямі толькі ў Варшаве і прыдмесцях затрымалі некалькі асобаў, між іншага ў Прушкаве, і ў Варшаве быў затрыманы аўтамабіль на беларускіх нумарах, у якім знайшлі шэраг падазроных прадметаў, у тым ліку каністры, нейкія кабелі, дроты нейкія, так, і валюту, розныя валюты ў вялікай колькасці. Раней вядома было пра то, што затрымлівалі таксама сабатажнікаў, якія рыхтавалі падпалы ці праводзілі падпалы з рознымі пашпартамі, у тым ліку украінскімі, беларускімі, польскімі. А цяпер вось беларусы. Што ты агулам думаеш вось пра гэту гісторыю з беларускімі сабатажнікамі ў Польшчы? Ну, глядзі, то, што тэндэнцыя это адназначна яна ёсць. Вот у тым ліку, калі на колькі тыдняў таму згарэў гэты вялікі гандлёвы цэнтр. Усе ж гаварылі пра тое, што это самае. Ну, прынамсі гучала версія з спасылкай на польскую паліцыю пра тое, што быў падпал адразу ці то ў 4 месцах, ці то нават болей. То бок, што такія аб'екты, як бы колькасць такіх аб'ектаў можа павялічвацца, это таксама, у прынцыпе, сілавыя структуры мусяць атрабатываць, это адпрацоўваць. То натуральна яны на сённяшні дзень шукаюць, дзе, хто. Вот менавіта, скажам, ёсць злодзей, які сабраўся нейкае шкодніцтва зрабіць у чужой краіне, то натуральна ён звернецца ў першую чаргу да той супольнасці, якая ў прынцыпе, дзе ён падазрае, што ён зможа знайсці гэтых людзей, якія выканаюць аперацыю. Глядзі, ну вот у першую чаргу запаведь спецслужбы заўсёды шукай пакрыўджаных. Вот пакрыўджаныя, да, яго можна скарыстаць як проксі і скінуць потым усё. То вот прыкладна так, чаму, у прынцыпе, украінцы і беларусы. То бок людзі, якія патрапілі ў чужую краіну, яны, скажам так, у кепскім становішчы, не ўсе з іх знайшлі для сябе рэалізацыю, не ўсе знайшлі для сябе крыніцу дахода. І от сярод такой публікі, як бы так, як мага найпрасцей, нешта вербаваць гэтых людзей. Прычым яны могуць не здагадвацца пра канчатковага, што, напрыклад, за гэтым стаіць ФСБ, у чым іх абвінавачваюць. Хутчэй за ўсё можна сказаць, што чуеш там вот этот вот чорт нам это грошы вінаваты. Так, пад прыкрыццём нейкіх бізнес-разборак. Абсалютна, абсалютна, да. Так, Сергей, а што ты вось думаеш, вот мы цяпер бачым гэта відэо на экранах, так, дзе агенцыя ўнутранай бяспекі, агенцыя беспечэнства вынашнага затрымлівае фактычна летні ў цэнтры Варшавы аўтамабіль на беларускіх нумарах, які проста запакаваны рознымі падазронымі рэчамі, так? Ці гэта прафесійныя дзеянні, ці так дзейнічаюць прафесійныя расійскія дыверсанты? Вот што тебе нагадвае вось гэты стыль, вось гэты інцыдэнт? Што это аматары і ўсё. Што это не прафесіяналы, то менавіта такія аднаразавыя аматары, якіх нанялі для выканання проста нейкае мерапрыемства і ўсё, не больш таго. Ніводны прафесіянал б не стаў так рабіць. Так, а як ты думаеш, вось, найчасцей в польскіх медыях выказваюцца польскія палітыкі ці эксперты, што гэта украінскія, беларускія там і польскія грамадзяне на службе расійскага ГРУ, так? А вот Лукашенко ведае пра то, што беларускія грамадзяне у Польшы такімі рэчамі займаюцца. Гэта за ягонай згодай адбываецца ці не? Як ты гэта, што ты пра гэта думаеш? Ну, па-перш за ўсё, мы можам дапускаць, акрамя таго, што это аматары папаліся, мы можам дапускаць другі варыянт, дзе, глядзіце, у свой час у Беларусі было легалізаваная значная частка, некалькі соцень, прынамсі, ёсць размова пра некалькі соцень вагнераўцаў. А гэта ж, давайте нагадаем, што прыватная военная кампанія Вагнера, она падпарадкоўваецца фактычна вайсковай выведцы
так? Ну, свой час, России. да, яна належала, зараз її перевели, да, під Міністерство оборони, да. То бок фактично можна говорити про гэта. А з другого боку, калі беларусы, вот наколькі я ведаю, у першую чаргу яны ўнутры Беларусі пакінулі толькі важных спецыялістаў, якіх няма ў беларускіх сілавых структурах. Вот этим яны далі, як бы так, сапраўднае грамадзянства, сапраўдныя пашпарты, у тым ліку частка з іх уже і кватэры атрымала, як бы так яны ўжо на контрактах, яны ўжо работаюць. Але ж паўтаруся, это вот літаральна колькі сотен чалавек. А другая частка это якія атрымалі таксама беларускія пашпарты, правы на перасоўванне, водительскія правы, это самыя банкаўскія рахункі, ўсё беларускае, але ж без грамадзянства. То бок это фактычна легалізацыя дыверсантаў на чужой тэрыторыі. Ёсць у Беларусі, як у любой іншай краіне, напэўна, ёсць такое падраздзяленне, якое этим займаюцца. Вось про такі сцэнар пісаў тэлеграм-канал беларуская выведка. Ну, можна по-рознаму ставіцца, я крытычна стаўлюся да гэтага, думаю, і ты, але разглядзець як версію, думаю, што можна, так скептычна, так. Беларуская выведка 24 траўня, тыдзень таму, напісала вось такі пост, што дыверсанты рыхтуюцца на тэрыторыі Беларусі, і што яны паведамлялі пра гэта 15 сакавіка, некалькі месяцаў назад. Секретнае падраздзяленне КДБ рыхтуе дыверсантаў расійскіх з беларускімі дакументамі. І мэта адна з гэтых, это дыскрэдытацыя беларусаў таксама у еўразвязе. Што ты думаеш вось пра такую схему, пра гэту публікацыю? Гэта рэальна, каб расейцы, тыя ж вагнерусы, напрыклад, так, альбо былыя грушнікі, альбо дзейсныя, што яны маглі пад прыкрыццём беларускім дакументам, а вядома, беларусам прасцей трапіць у еўразвяз, чым расейцам, што яны маглі б сюды трапіць пад беларускімі дакументамі на машынах з беларускімі нумарамі, так, і вось ажыццяўляць гэтыя падпалы. Гэта рэальны сцэнарый? Ну, тады свядома, это гаворыць, што гэтых людзей проста ў цёмную скарыстоўвалі. Калі задача ўсё ж такі менавіта такая, як падкрэслена там, што менавіта дыскрэдытаваць беларусаў, тады зразумела, чаму беларускія нумары. Всё. Больш астатняе нішто не сведчыць пра прафесіяналізм гэтых людзей. Так. Вось пад канец гэтай часткі нашай размовы хацеў цябе запытаць яшчэ раз, што ты думаеш вось пра ролю Лукашэнкі ў гэтым всім? Чаму я пра гэта пытаюся? Бо вядома, што ён унікае ва ўсе нішы жыцця. Ён там журналістам раіць, як пісаць прапагандысцкія матэрыялы, да? Ну, грубо кажучы, як в том анекдоце па тэлефоне перабіраю бульбу, так? Ці магла такая аперацыя, дзе беларускія грамадзяне заангажаваныя ў сур'ёзныя акцыі, варожыя, агрэсіўныя супраць Польшы, і гэта прайшло без ягонага ведама. Хтось робіць гэта без яго. Вось ты гэта уяўляеш сабе ці не? Ці гэта з ведама Лукашэнкі робіцца? Уяўляю, што такія аперацыі праводзяцца хутчэй за ўсё без ягонага ведама. А для пацвярджэння магу прывесці прыклад абсалютна як бы пацверджаны, ну вот для мяне пацверджаны. Таму што нашы выхаванцы, у тым ліку, якія служылі ў Маранай Горцы, яны пацвярджалі, што недзе на ўзроўні 2008, 2009, 2010, 2011 вот якраз афіцеры Маранай Горкі выходзілі на тэрыторыю Украіны з Беларусі і рабілі закладкі менавіта ў інтарэсах расійскага групы. Это значит, што Лукашенко не кантралюе поўнасцю сваіх сілавікоў, а перадусім спецслужбы і спецыяльныя войскі? Так. А чаму вас это здзіўляе? Ну, мяне гэта здзіўляе, в смысле, для мяне гэта невялікае здзіўленне, это хутчэй яшчэ адно пацверджанне, так? Бо мне здаецца вось тое, што тыя разборкі, такое ператряхванне сілавікоў, якое ён апошнім часам рабіў, перастаноўкі ў КДБ, напрыклад, калі выклікаў Церцеля і яшчэ некага палкоўніка, па пагонах толькі было бачна, але мы не ведаем, хто гэта, і ён перастаўляў фігуры ў КДБ. У мяне гэта выклікала адчуванне, што ён не да канца кантралюе спецслужбы, не да канца кантралюе в цэлым сілавікоў, і гэта яго напружвае, он нервуецца за гэта. Ну добра, а па Міністэрству абароны? От глядзіце, штогод, это самае, ўжо на працягу, напэўна, гадоў 15-18, штогод ад іх адбываюцца разам з русакамі сумесныя навучанні. То бок, ці, я паўтараюся, ці на нашай тэрыторыі, ці на расійскай, але ж у першую чаргу задзейнічаюць тыя самыя падраздзяленні ССО ў першую чаргу, то бок менавіта эліта спецвойск, скажем так, да. Так вот, яны ўжо настолькі за 20 гадоў, яны абраслі такімі гарызантальнымі сувязямі,
І, скажем, лейтенанты, якія 20 гадоў таму былі лейтенантамі, яны на сённяшні дзень ужо падпалкоўнікі-палкоўнікі. То бок яны ў гарызанталі ўжо могуць вырашаць нейкія пытанні паміж сабой, скажем так, па-сяброўску. Наколькі я ведаю, яны абсалютна нармальна. Вот, з Новым годам яны разам збіраюцца, там бухаюць, яны віншуюць адзін аднаго, то бок яны ўжо, вот у іх склалася, это братушкі. І разумееш, калі от братушка з Москвы попросіць што-небудзь, это самае братушку з Брэста ці з Марынай Горкі, то ну, для братушкі часам ён это самае, ну так, это падумай, узважыць, але ж ну, вот ён нешта і можа так. І выканаць. Сергей, пакуль у Варшаве польскія спецслужбы затрымлівалі проста сярод белага дня аўтамабіль на беларускіх нумарах, з кіроўцам, наколькі я разумею, з беларускім пашпартам, прынамсі так вынікае з афіцыйнага паведамлення, у тыя ж дні Лукашенка сустракаўся з Пуціним у Беларусі. Прапаную паглядзець сюжэт на гэтую тэму, і потым мы каротка абмяркуем яго. Месяц ды самотны менскі аэрапорт, не спаўшы, а мо не еўшы, Лукашенко чакае маскоўскіх абдымкаў. Я так ехал и думал, традиция такая сложилась, что у нас всегда нету времени днем начать переговоры. Мы до полуночи всегда. Спасибо большое, спасибо за то, что есть возможность приехать вечером, вот, поговорить неформально, пообщаться. Вяршыць лёсы яшчэ канчаткова недабітых постсавецкіх дзяржаваў або адзінай саюзнай абодвум дыктатарам сапраўды чамусьці зручна ўначы. Але нават гэтай унікальнай дэталі недастаткова Лукашенко зайздросна прамовіў. Просто у вас сегодня тяжелый день с королем Бахрейна, тяжелые переговоры, непростые. Приятные, ну слава богу. Значит, друзей прибавилось. Самы час казырнуць, маўляў, а вы ж та і ў Кітаі былі, а і мы ж з імі на кароткай наге. После выборов это один из первых визитов с Китайской Народной Республикой, наших друзей. Мы обсудим и наши отношения в контексте с Китайской Народной Республикой. Я думаю, Си Цзиньпин будет рад, что мы обсуждаем эти вопросы. Паўсюль падмазаў і да Масквы ракі, і за Амурам. Па ўсім відаць адносіны Лукашэнкі з Пуціным на новым узроўні. Менскі дыктатар бачна, як адчувае сябе гаспадаром нібыта ўласнай зямлі. Пуціну нібыта падкрэслілі, гэта іншая краіна з уласнай мовай. Беларускі афіцэр звярнуўся да іх па-беларуску. Рота, ганаровай варты, начальнік, капітан, прадстаўляецца афіцэр па-беларуску. Пуцін нібы праняўся нейкай павагай, ды нават сцягу пакланіўся. Ды ўвогуле выглядаў на дзіва радасна, не выключна пасля таго, як накармілі беларускімі вясковымі стравамі. Нібыта ўсё вызначылі, нібыта нават нейкія важныя пытанні, якія менавіта, як звычайна, не кажуць, але некалькі разоў прагучала пытанне бяспекі. Іх абмеркавалі ноччу. На другі дзень пакінулі эканоміку. Пуцін за ўсю размову ў вочы Лукашэнку амаль не глядзеў, той жа наадварот лавіў кожнае слово. Еще раз спасибо за приглашение. Как я уже сказал, мы вчера с коллегами собирались перед моим выездом сюда, немножко наложили о том, что происходит по конкретным направлениям работы. В целом, на мой взгляд, там каких-то нерешенных вопросов нет, так как я понял из докладов. Вот. И если нужно что-то дополнительно согласовать, мы это сегодня в ходе переговоров сделаем, безусловно. Спасибо за приглашение. Тут Лукашенко асабліва падцягнуўся. Размова запахла газам. Пытанне, якое абодва дыктатары дагэтуль не могуць вырашыць. Наша страна традиционно поставляет в Белоруссию нефть и газ на весьма выгодных преференциальных условиях. Лукашенко робіць выгляд, што амаль не слухае. Відаць, сапраўды нарэшце дамовіліся пра кошты. Прынамсі, гэтак заявіў менскі дыктатар. Маўляў, рашэнне Пуцін прыняў, цяпер праца за ўрадамі узгадніць таямнічыя носьбітавыя дамоўленасці. Лукашенко хоць і кідае словы на ветер, але наступная фраза гучала вельмі адназначна. Уровень взаимодействия и доверия между нашими странами во всех сферах действительно беспрецедентный. Надо честно признать,
что на сегодняшний день мы сняли все вопросы, и нерешенных вопросов на сегодняшний день нет. Выглядала так, нібыта фартуна на баку менскага дыктатара. І ў ШОС яго прымаць у ліпені, запэўніў Пуцін. І перад Сі Цзіньпінам слаўцо за Лукашэнку той замовіў. Дык што ж узамен? Вядома, Пуцін, як і яго беларускі сябар, наўпростава нічога не робіць. Што ж Лукашенка такога зрабіў для Масквы, без чаго тая б не абышлася? Адказ ляжыць на паверхні. Лукашенка падставіў лёсы мільёнаў беларусаў пад дзясяткі ядравых боегаловак. Пра іх наяўнасць на тэрыторыі Беларусі і пра працяг ядравых вучэнняў абодва казалі открыто. Ничего особенного не делаем. Мы готовимся, мы тренируемся, мы должны быть готовы. Мир нестабилен, опасен, но мы не нагнетаем обстановку. Нам война не нужна. Мы сегодня говорили только о мирных перспективах. Адкрыты нахабны шантаж ядравым пытаннем не завершыўся. Перамыць косткі Зяленскаму нібыта як нелегітымнаму кіраўніку дзяржавы ад абодвух сапраўды нелегітымных выглядаў нікчэмна і камічна. Наўпроста падняць такую дыскусію не змаглі, таму загадзя прапісалі пытанні прапагандыстам, ці гатовая Расія да перамоваў. А с кем вести переговоры? Это, конечно, вопрос не праздный, я с вами согласен. Конечно, мы отдаем себе отчет в том, что легитимность действующего главы государства, она закончилась. Думаю, что одна из целей конференции, которая анонсирована, конференции в Швейцарии, как раз и заключается в том, чтобы западное сообщество, спонсоры сегодняшнего киевского режима, подтвердили легитимность действующего главы государства или уже не действующего. На вышэй узгаданы мірны саміт у Швейцарыі Пуціна наўмысна не запрасілі. Крыўда, зразумець якую можа толькі Лукашенка, які ўвогуле, напэўна, запамятаў, як выглядаюць астатнія кантыненты. Юридической чистоты здесь нет и быть не может, потому что там глубокая демократия, уж понимаете. Все там задушено. Меня тут или нас часто упрекают, что мы диктаторы, там еще кого-то к этому пришивают. Вот она, демократия. Ни Конституционный суд, ни другие суды ничего не могут сказать. За акіянам шмат чаго ўжо вырашылі, наракае Лукашенка, маўляў, не будзе перамоваў, не спатрэбіцца больш так званая Менская пляцоўка. Думаю, что этот год многое определит. Очень много. Падобна сустрэча сапраўды была лёсавызначальнай. За некалькі тыдняў да яе маніторынгавыя праекты зноў пісалі пра імавернае перасоўванне расійскай вайсковай тэхнікі. На беларуска-польскай мяжы тым часам новыя напады, прычым узброеныя на жаўнераў еўрапейскай краіны. Выглядае на тое, што Лукашенка канчаткова скінуў усе якары і на поўніцу павярнуўся да дзяржавы-агрэсару. Сергей, вось за гэтай мішурой візіта Пуціна да Лукашэнкі, што хаваецца, што табе кінулася ў вочы вось у гэтыя дні, калі крэмлёўскі гаспадар наведаў сіневокую? Конечно, кінулася ў вочы, што это было без папярэджання, без папярэдняй дамоўленасці. Другое кінулася ў вочы, і оно мала дзе прагучала. Это тое, што менавіта ў дзень перабывання Пуціна на беларускай тэрыторыі Губопік разам з СОБРам арыштавалі дваіх прадстаўнікоў, як яны сказалі, Аль-Каіды, якія маюць дачыненне да тэракту ў Крокус-Сіці, арыштавалі іх таму, што яны быццам бы рыхтавалі тэракты на тэрыторыі Еўропы. Дык што, на тэрыторыі Еўропы это дзе? Беларусі? Не. Што быццам бы Нямецчына і Францыя, нешта там такое гучала. Слухай, ну Беларусі это не найлепшае месца для таго, каб ісламістам рыхтаваць тэракты супраць Нямецчыны ці Францыі. Што яны там, як яны там... Я бачу гэта відэо. Тут для каго это месседж быў? Якраз у дзень перабывання Пуціна. Для Владимира Владимировича? Для Владимира Владимировича, да. Цікава. Беларускія ці там тэрарысты расійскія, діверсанты з беларускімі пашпартамі ў Польшчы, ісламісты ў Беларусі. Слухай, ну ці не зашмат гэтых всіх экстрэмальных розных праяваў за гэтыя дні. Прапаную скончыць нашу размову такім трошкі экзатычным каларытным ракурсам. Мне кінулася ў вочы, што калі Пуцін быў у Беларусі, з'явілася шмат беларускіх акцэнтаў. Па-першае, Лукашенко частаваў яго стравамі беларускай вайсковай кухні, між іншымі дранікамі, так, грыбамі з Белавежскай пушчы. Начальнік ганаровай варты звярнуўся да Пуціна, да Лукашэнкі на беларускай мове.
Путін поклонився, ну хай собі до червоно-зеленого стяга, але поклонився так, моцно поклонився. Моцные белорусские акценты были у гэтым. Это что, просто экзотика для Путина? Экзотика одной из провинций Российской империи? Ці гэта некий месседж, что все-таки гэта белорусская территория, хай себе и под диктатурой Лукашенки? Да пытання, што як бы так здзівіла, это тое, як яны ўжо развітваліся. Лукашенко ў спартовым касцюме праважае то самае Пуціна, пры гэтым Пуцін абсалютна незадаволены, а Лукашенко як бы усміхаецца. Пры ўсім пры тым, што грошы, якія Лукашенко прасіў Пуціна, Пуцін нічого не выдзеліў. То бок, відаць, тут нейкая другая гульня, і Лукашенко падобна, што пагадзіўся на... Якая гульня? Што стаяла, на твою думку, прыхаванае, чаго мы не ведаем, а што можна недзе паміж радкоў прачытаць? Па-першае, ўсё вот это іпсо наконт летака Януковіча. Няма пацвярджэння, ніхто не бачыў ні Януковіча. Нагадаем, з'явілася інфармацыя ў КІТ, што прыземліўся самолет з Януковічем у Гомелі падчас візіта Пуціна ў Беларусь. Да. І ўсе адразу пачалі раскручваць, што Пуцін прыляцеў як бы так аднаўляць Савецкі Саюз, арганізоўваць антивіскулі, то бок аднаўлення Савецкага Саюзу, да, і для гэтага трэба было, каб Лукашенко даў добро на тое, што Януковіча прызнае легітымным, паколькі Пуцін яго ўсё ж такі падбухторвае прызнаваць Зеленскага нелегітымным. Але ж, глядзіце, я б звярнуў увагу на тое, што з беларускай тэрыторыі па ўкраінскай прыляцела каля 720 ракет украінцы налічылі. Ні разу Украіна не адказала. Зараз на сённяшні дзень, здавалася б, НПЗ, мазырскі НПЗ, і он рэальна 30-35 кіламетраў ад мяжы. Яго таксама ніхто не кранае. То бок, відавочна, тая інфармацыя, якая былі інсайды пра тое, што беларусы з украінцамі перыядычна сустракаюцца, перыядычна вырашаюць, як жыць далей, под акупацыяй, што называецца, да. А падобна, што эта інфармацыя ўсё ж такі верагодная. І тое, што адбываецца зараз, цалкам можа быць усё ж такі сведчыць пра тое, што якраз Зеленскі можа стаць для Лукашэнкі пэўным лабістам, скажем так, Лукашэнкі на захадзе. Не тое, што алейнік, алейнік як пераемнік Макея, які якраз ездзіў па ўсім свеце, спрабаваў як бы так даводзіць, што падтрымайце нас крайні раз, а то Расія нас. Падобна, што на сённяшні дзень якраз ўсё ж такі, што знайшлі фармат больш высокага чыноўніка, які зацікаўлены, а Украіна вельмі зацікаўленая, каб, крый Божа, не адкрыўся другі фронт, то я дапускаю, што яны ўсё ж такі, нейкія паміж сабой дамоўленасці маюць. І вось гэтай цікавай тэорыяй мы скончым праграму, тым больш, што у нас будзе сюжэт пра візіт Петера Сірта, міністра замежных спраў в Угоршчыну, в Беларусь. Там мы працягнем крыху гэтую тэму. Сергей, вялікі дзякуй за твой час і за інтэрв'ю. Лукашенко пачаў уручную кіраваць прапагандысцкімі СМІ. Цяпер пра тое, якім чынам асвятляць падзеі ў Беларусі і ў свеце, шараговым дзяржаўнай прапаганды распавялі не паводле метадычак, а непасрэдна з вуснаў узурпатара з вялікай сцэны. Пра майстар-клас па адзінаправільнай журналістыцы ад Лукашэнкі распавядзе Юлія Лабанова. Надо усиливать пропаганду и контрпропаганду и идеологическую работу. Вядомы гісторык, дыпламат, памежнік, фатограф, спартовец, а цяпер і журналіст. Днямі Лукашенко з разуменнем справы распавядаў пра роль журналістаў у грамадстве. Дзеля гэтага ў Магілёве зладзілі гэтак званы форум медыйнай супольнасці Беларусі. Не нужно стесняться этих слов и понятий. Или на Западе их нет? Есть. Просто назвали другим словом. Пиар. То есть работа с общественным мнением. Суть одна. Вот и пусть работают с общественным мнением на своей территории. Нас не надо кормить разного рода болтовней о якобы независимых СМИ, демократических ценностях. Назвалі форум амбітна, запрасілі выключна лаяльных прадстаўнікоў дзяржаўных медыяў і вядомых прапагандыстаў. Што праўда, іншых у Беларусі не засталося. Пасля выбараў 2020-го незалежныя журналісты зазналі затрыманні, ператрусы, адміністратыўны і крымінальны пераслед. Рэдакцыі і працаўнікі вымушана ўцякалі за мяжу. Пры гэтым 35 прадстаўнікоў СМІ апынуліся за кратамі. Карыстаючыся падзеяй, Лукашенко выказаў сваю версію іх зняволення. Мы не хватали за их мнение и сажали их там в тюрьму или с них спрашивали. Мы их пытались наказать, правда, не наказали.
за предательство. Вы же возле этой кормушки хрюкали. Вам было хорошо. Особняки, дворцы, автомобили и прочее, не хочу при девушках говорить. Все у вас было, фамилии знаете. Вам было хорошо. Потом ветерок дунул с другой стороны. И вы не просто начали высказывать. Бывает, мнение меняет человек, ну что-то такого. Вы начали ломать и крошить страну. Падрыхтаваў Лукашенко і канкрэтныя парады да тэмаў матэрыялаў. Маўляў, зашмат інфармацыі пра вайну, а варта паказаць і простага камбайнёра або пакрытыкаваць мясцовага чыноўніка, аднак без перагібаў. Не надо прятать проблемы, не надо ретушировать. Они есть в каждой стране. Но освещать их нужно объективно, как я сказал, без критиканства и не сгущая краски. Высветліць ступень дазволенай крытыкі маладыя прапагандысты спрабавалі непасрэдна падчас пытанняў з зале. И очень странно слышать, что некоторые иногда критикуют Григория Озаренко за хлесткий слог и крепкое словцо. Все же мой вопрос. Как вы считаете, могут ли журналисты использовать дерзкие выражения и словосочетания? Вы знаете, абсолютно прямо скажу, что могут и должны, но надо... Мы же говорим, что перо, там слово, это очень острое оружие, может даже обоюдоострое для журналиста. Поэтому должны, но делать это как можно корректней. Вы знаете, не надо обижать тех, кого вы не должны обидеть. Узровень свабоды слова ў нашай краіне паводле сёлетняга рэйтынгу The Global Expression Report на 158 са 161 месца, побач з Нікарагуа, Эрытрэяй і Паўночнай Карэяй. Але гэта і зразумела. Парады Лукашэнкі зусім не пра журналістыку, а пра стабільнасць рэжыму. Мы должны сделать все, чтобы не разрушить наш общий дом. Нам надо сохранить страну для наших детей, для наших внуков, для молодежи. Угоршчына – адзіная дзяржава Еўрапейскага звязу, якую дагэтуль з афіцыйным візітам не наведала Святлана Ціханаўская. Пры гэтым міністр замежных справаў і вонкавага гандлю гэтай дзяржавы ўжо трэці раз за апошнія 2 гады наведаў Менск. На днях Петр Сіерта прыляцеў у Беларусь чарговы раз. Падрабязнасці ў сюжэце. Міністр замежных справаў і вонкавага гандлю Угоршчыны Петр Сіерта зноў прыехаў з візітам у Беларусь. Гэта адзіны палітык на такой пасадзе ў развязе, які яшчэ наведвае Менск, прычым рэгулярна. Да гэтага Сіерта двойчы прыязджаў у Беларусь у 2023 годзе. Я перакананы, што калі мы абарвем каналы камунікацыі паміж еўрапейскім звязам і Беларусю, то страцім важныя інструменты, які маглі б выкарыстоўваць для дасягнення міру. Дыпламатыя, кажа Сіерта, гэта размаўляць і з тымі, з кім не ва ўсім згодны. 29 траўня палітык правёў тэт-а-тэт перамовы з міністрам замежных справаў Лукашэнкі Сергеем Алейнікам. Тады ж пад іхным кіраўніцтвам адбылося 12-е паседжанне беларуска-вугорскай міжурадавай камісіі ў справе эканамічнай супрацы. Наша рашучасць і наш пункт гледжання адназначныя ва ўсіх галінах, якія не датычаць санкцый, Угоршчына зацікаўленая ў развіцці супрацы, а для развіцця супрацы мы надамо любое падтрыманне. Мы пра гэта кажам адкрыта, не хаваем нічога. Угоршчына далучылася да санкцыю развязу супраць рэжыму Лукашэнкі, але публічна прадстаўнікі яе ўладаў неаднаразова заяўлялі, што гэтых санкцыяў не падтрымліваюць. Падчас свайго візіту Сіерта запэўніў, што юрыдычна афіцыйныя Будапешт і Менск усё яшчэ могуць супрацоўнічаць у сельскай гаспадарцы, прамысловасці, фармацэўтыцы альбо харчовай бяспецы. Абмяркоўвалася нават супраца ў касмічнай сферы і ядравай энергетыцы. Усцешвае, што і сённяшні візіт гэтаму прыклад. У суседняй нам Еўропе ёсць сілы ды галоўныя лідары, якія аб'ектыўна ацэньваюць абстаноўку і разумеюць, што на высокай дзяржаўнай пасадзе трэба дзеяць найперш у інтарэсах сваёй дзяржавы і свайго народу. Літаральна праз месяц Будапешт стане на чале Еўрапейскага звязу. Хацелася б, каб старшынёўства Угоршчыны дапамагло ўзмацніць разумныя тэндэнцыі ў еўрапейскіх сталіцах. Па выніках сустрэчы з Сіертам Сергей Алейнік сярод іншых згадаў перамовы датычна вайны ва ўкраіне. Маўляў, іх трэба пачынаць проста цяпер. І сказаў, што Беларусь гатовая ў гэтым дапамагчы. Магчыма, у меркаваным перамоўным працэсе пэўная роля адводзіцца і в Угоршчыне. Такі сабе канал камунікацыі цывілізаванага свету з людажэрамі з Менску і Масквы.
Уладзімір Зеленскі ў Брусэлі дамовіўся на пастаўку Бельгіі знішчальнікаў F-16 ужо да канца гэтага года. Мала што ўкраінцы чакаюць так, як гэтых самалётаў. F-16 дазволілі пабараняцца ад расійскіх налётаў і атакаваць самым, а пры найлепшым сцэнары атрымаць перавагу ў небе. Праўда, іх уплыў на хаду ваенных дзеянняў залежыць ад таго, колькі знішчальнікаў здолее перадаць Захад. Першыя знішчальнікі F-16 ад Бельгіі Украіна атрымае да канца гэтага года. Раней, у сярэдзіне траўня, стала вядома, што Данія перадасць самалёты цягам месяцаў, а ўслед за Даніяй – Нідерланди. Ми можемо найближчим часом розраховувати на датські літаки, це в кількості 8 машин. І вони можуть змінити ситуацію, але тільки на одному окремо взятому оперативному напрямку. А так потрібно літаків набагато більше, хоча б в 10 разів більше. Агулам Бельгія перадасць Украіне 30 самалётаў F-16, праўда, не найбліжэйшым часам, а да 2028 года. А сёлетняя вайсковая дапамога ад Бельгіі складзе 977 мільёнаў еўраў. Пра гэта бакі дамовіліся 28 траўня падчас візіту Уладзіміра Зеленскага ў Брусэль, дзе падпісалі пагадненне аб бяспецы на 10 гадоў. У гэтым пагадненні мы фокусуемся на тым, што патрэбна вашай арміі для абароны насельніцтва. Гэта азначае супрацьпаветраную абарону, артылерыю, браняваную тэхніку і таксама, вядома, F-16, пра якія мы казалі раней. У пагадненні асобна прапісалі, што знішчальнікі F-16 і любое ўзбраенне, нададзенае Бельгіяй, можа выкарыстоўвацца украінскімі вайскоўцамі толькі на тэрыторыі ўкраіны. Падчас візіту ў Бельгію Уладзімір Зеленскі наведаў і вайсковую базу, дзе ўкраінскія пілоты вучацца кіраваць самалётамі. Здольнасць Україны абслуговваць знішчальнікі – адна з неабходных умоваў іх перадачы. Як тільки розпочалося створення цієї авіаційної коаліції, ми розпочали підготовку матеріально-технічної бази для утримання цих літаків. У нас є умови для того, щоб забезпечити їм безпечне перебування, принаймні на аеродромі в Україні. А вже в повітрі ми розуміємо, що ризики все одно будуть присутні, і це буде повітряне протистояння, і вони будуть здобувати спочатку паритет, а потім і перевагу, ми сподіваємося, що потім перевагу у повітрі. У коаліцію F-16 Бельгія ўваходзіць разам з Нідерландамі, Даніяй і Нарвегіяй. Гэтыя краіны ўзялі на сябе абавязак з часам надаць Україні знішчальнікі F-16 для супрацьстаяння Росії. Чому F-16? Тому що це на сьогоднішній день багатоцільова летаюча платформа. Він може використовуватися в якості винищувача-перехоплювача разом в системі ППО або ПРО, штурмовика і бомбардувальника. Тому це універсальний літак. Тому і він багатоцільовий. Тому ми його будемо використовувати у всіх цих іпостасіях. 30-40 самолетов F-16 могли б істотно паўплываць на хаду баявых дзеянняў. Агулам жа, паводле Олега Жданова, для задання украінскай арміі патрэбна 200-300 самолетаў, а тыя, якімі Украіна валодае сёння, саступаюць у тэхналагічнасці расійскім. Кітай, Беларусь, Узбекістан. Такая чарговасць замежных паездак Уладзіміра Пуціна пасля яшчэ аднаго ўступлення на пасаду прэзідэнта Расіі. Чаму менавіта ва Узбекістан, які не з'яўляецца найбліжэйшым саюзнікам Крамля ў Цэнтральнай Азіі? Сюжэт Юліі Лабанавай. Пуціна амаль нідзе ў свеце ўжо не прымаюць з такімі ўшанаваннямі. Узбекістан – адна з нешматлікіх краін, куды гаспадара Крамля яшчэ запрашаюць, і дзе ён можа не апасацца арышту. Ташкент не асудзіў паўнамаштабнае ўварванне Расіі ва ўкраіну. Сюды пасля Кітаю і Беларусі расійскі лідар выправіўся ў трэцюю замежную паездку пасля свайго пераабрання. Тым не менш, Узбекістан не ўваходзіць у еўразійскую эканамічную супольнасць і дэ-факта ў АДКБ, у адрозненне ад, да прыкладу, Казахстану. Паводле эксперта ў нееўрапейскіх цывілізацыях Евгена Красуліна, у гэтую краіну Пуціна правяла рызыка згубіць свой уплыў на дзяржавы Цэнтральнай Азіі, як гэта адбылося з Паўднёвым Каўказам. Узбекістан, конечно, тут і дзякуючы таму, што ён і прастое, што ён знаходзіцца крыху далей ад расійскай мяжы,
то, канешне, яго Расіі ну трэба утрымліваць у першую чаргу. У сталіцы Узбекістану у Пуціна прайшлі перамовы аб развіцці гандлёвых дачыненняў. Афіцыйная сустрэча з прэзідэнтам дзяржавы Шаўкатам Мирзиёевым і расійска-узбекістанскія перамовы ў пашыраным складзе. В ходе переговоров обсудили вопросы увеличения объемов поставок газа, нефти и нефтепродуктов, реализация проектов модернизации инфраструктуры и глубокой переработки углеводородов на базе отечественных наших предприятий. Сегодня также подписано соглашение о реализации проекта строительства атомной электростанции малой мощности в нашей стране. АЭС – яскравая демонстрация відаў, якія Кремль мае на Узбекистан. Узбекистан действительно представляет для России интерес большой с точки зрения развития отношений. Во-первых, Узбекистан – самая густонаселенная страна на сегодняшний день бывшего Советского Союза, кроме России. За Россией. Здесь сегодня 37 миллионов человек. И каждый год плюс миллион. І ў тым ліку гэтыя людзі мусяць, паводле задумак Масквы, кампенсаваць дэмаграфічную яму, у якую Расія працягвае сябе закопваць з асаблівым імпэтам пасля развязання поўнамаштабнай вайны супраць Украіны. Хтосьці мусіць працаваць на расійскую эканоміку, пакуль сваё працаздольнае насельніцтва будзе адпраўляцца ў акопы. Таму так гучна і чуваць пра сумесныя эканамічныя праекты. Пуцін абяцаў таксама супрацу ў істотных для Узбекістану экспартных пытаннях, забеспячэнне выхаду да мора і павелічэнне таваразвароту паміж дзяржавамі. У перспектыве ён мае дасягнуць 30 мільярдаў долараў на год. Гучала заявы і пра гатовасць Расіі да больш шырокай супрацы з афіцыйным Ташкентам у галіне паставак газу. Намер Крамля далучыцца да газавай інфраструктуры краін Цэнтральнай Азіі з моманту страты «Газпрамам» еўрапейскага рынку гучыць не ўпершыню. Он предложил тогда так называемый газовый союз, тройственный, да, между Казахстаном, Узбекистаном и Россией, с тем, чтобы реэкспортировать газ в Азию. То есть конечным пунктом является желание, да, даже не, собственно, Центральная Азия, в частности, Узбекистан, сколько Азия, далее Китай имеется в виду, например, да. Праектамі ў сферы эканомікі Кремль спрабуе узалежніць гэтую краіну Цэнтральнай Азіі. Надзвычай выгодныя ўмовы пабудовы і эксплуатацыі электрастанцыяў – мяккая сіла Расіі ва ўсім свеце, адзначае Евген Красулін. Расія пачала даволі актыўна выкарыстоўваць атамную энергетыку, ну, у першую чаргу праз Росатом, зразумела, дзеля таго, каб зноўку наладжваць стасункі, прывязваць да сябе, меціць тэрыторыю ў розных кутках свету. Гэта ў першую чаргу краіна Азіі, гэта краіна Афрыкі. Нельга выключыць, што ў будучыні пры наяўнасці палітычнай волі атамныя электрастанцыі можна мадэрнізаваць для выкарыстання заходніх тэхналогіяў, адзначае Евген Красулін. Узбекістан падыходзіць да эканамічных праектаў з халоднай галавой ды імкнецца весці самастойную палітыку, захоўваючы баланс сілаў у рэгіёне. Узбекистан выстраивал свои торговые, экономические и политические отношения вот, и действительно руководствуясь принципом многовекторности и сбалансированности. Например, одним из самых важных торговых, экономических и даже вот таких вот партнеров с точки зрения индустриальной, например, кооперации является, как вы думаете, кто? Южная Корея. Адметна, што на сустрэчы з расійскімі журналістамі па выніках перамоваў у Ташкенце Пуцін надаваў увагі не столькі эканамічным дамоўленасцям, колькі ўзгадваў Харкаў і Владзіміра Зеленскага, у чарговы раз намякнуў на нелегітымнасць украінскага прэзідэнта. Закон 2016 года говорит о том, что нельзя проводить выборы президента в условиях военного положения. Но нигде не сказано, что эти полномочия пролонгируются. Значит, что? Смотри 111 статью Конституции. Вся власть переходит спикеру парламента. І тут паўстае пытанне, ці паўплываюць такія заявы на магчымасць пачатку мірных перамоваў з непасрэдным удзелам Расіі. Насчет переговоров, мирных переговоров, да. Не думаю, чтобы там этот месседж был услышан. Вот, ему нет доверия. Понимаете, в международных отношениях, как это ни странно, на первом месте это доверие.
Если доверия нет, то уже как бы все остальное начинает просто валиться. Гэтак, выкарыстоўваючы афіцыйны візіт і міжнародную ўвагу да яго, Пуцін чарговы раз паўтарыў свой мэсадж. Владзімір Зеленскі не хоча мірных перамоваў і дзейнічае па ўказцы заходніх куратараў. А такі ж Харкава, як і ўся вайна, вымушаная захада. Пры гэтым ва ўмовах заходніх санкцыяў Крэмль актыўна імкнецца знайсці сродкі для папаўнення дзяржаўнага бюджэту і павялічыць свой уплыў на цэнтральную Азію. Пра рызыку апошняга Узбекістан мае разуменне і дзейнічае з вялікай аглядкай. Дарагія сябры, гэта ўсё на сёння ў прасвеце і адначасова гэта апошнія выданні нашай праграмы ў веснавым тэлевізійным сезоне Белсата. Для вас працавалі я, Сергей Пеляса і ўся каманда нашай праграмы. Бывайце, трымайцеся і да сустрэчы ўвосень на Белсаце.